Уладзімірам Велічка. Вось, зараз мы даведаемся канкрэтна, у чым яго абвінавачвалі. Вось, скажу адразу, што ён атрымаў 150 еўра штрафу, 150 базовых, так? Вось, раскажыце, калі ласка. Разлікі валютай забаронены. Не, ну просто Шурин запытаўся ў сваёй дзяўчынкі, якая яго там на камп'ютары лупіць. Сколькі гэта? Я падказаў 150 еўра. Я просто думаю, што ён не навучыўся лічыць грошы. І так іх много. Скажыце, калі ласка, што вам паставілі ў віну? Там я чуў нейкія словы акупацыйныя ўлады. Вось. Увогуле, што гэта было і што чакаць далей ад гэтага? Негатыўна выказваўся ў бок уладаў і прыцягваў увагу грамадства да гэтага. А як вы можаце каментаваць вось гэта? Ось вы двое сотняў адсядзелі ў ІЧС, у Міколы Самасюка. Ось, у нашым гестапа знакамітым. І зараз вам яшчэ пакаралі вас штрафам. Міколу Самасюка я не бачыў, ён сам мяне бачыць не хацеў, не ведаю. Мабыць, таму што сорамна было на мяне зірнуць. Мабыць, это ягоны загад быў. Ось, мяне там пратрымаць 2 дні. Ось, ну, да іншых супрацоўнікаў прэтэнзіяў не маю, мілыя людзі. Самае цікавае, што я там ужо не быў у гэтым ізалятары. Ну, правда скажу, калі, мабыць, гадоў 12-13, апошні раз я там быў. Змянілася кардынальна, радыкальна шмат што. Ну, не ведаю, можа, у моей камеры ніхто не курыў. Не ведаю, можа таму, што я сказаў, калі паступаў, што хочу камеру для некурящих. Так? Можа, взяли гэта пад увагу, таму што мои сукамернікі вельмі пакутвалі ад гэтага. Мне запретили. Але в каждом разе... Вы будете... Кажу, можна толькі до некалькіх момантаў. Это тое, што старыя матрасы, іх адназначна трэба мяняць, на іх лежаць немагчыма. Няма інфармацыі нармальнай, да? Калі раней была радыакропка, зараз яе няма, то бок нейкая радыё там павінна быць. Ось, каб людзі не былі адарваныя ў ізаляцыі ад рэшты свету і ведалі, што робіцца звонку. Ось, прынамсі, нейкія навіны, так? Хай яны будуць навіны прадзяржаўныя там. Ось, але люди павінны быць у нейкай інфармацыйнай прасторы. Будете абскарджваць? Я думаю, што буду. Добра. Я нічога не здзейсніў. Выказваць мае думкі, гэта маё канстытуцыйнае права. Ось, чаму мне забараняюць адкрываць рот, ну, мабыць, таму, чаму і іншым, каб не ўзнымалі праблемы таго завода, свінцовых акумулятораў. Ось, каб некалькім чалавекам тут было добра, а ўсім астатнім было кепска. Пакуты. Добра, дзякуй, шаноўнае гаспадарства. Гэта быў Уладзімір Вялічкін, ён толькі выйшаў з зала суда. На гэтым я з вами не развітваюсь, таму што я чакаю яшчэ Віталя Казака. Да пабачэння.